Сям'і Олега і Аксаны Адамовічаў ужо 7 гадоў. Абое яны выраслі ў вёсках, пазнаёміліся на танцах у клубе, а зараз маюць свой дом і гаспадарку ў вёсцы Сіўрукі. Працуюць на птушкафабрыцы «Дружба» і гадуюць 2 дачок – 6-гадовую Дашу и 3-гадовую Ульяну. Сюда переехали, решили жить в деревне. До этого мы снимали и квартиры, и в городе жили. Не нравится. Деревня все-таки это деревня. Отец, деды мои тоже все с деревень. Всегда держали все хозяйства. Работали все, трудились. Выращивали, свиней держали, коров держали. Все деревенские. Вот и я сейчас так тоже. Ну, здесь хорошо, вот все свое. Захотел, вышел, свежий воздух, цветы посадил, деткам вот выйти погулять, есть время, двор свой, экологически чистые продукты, огород, свинина, всегда все есть. Канешне, каб жыць у вёсцы, трэба шмат чаго умець і ведаць. Нягледзячы на свой малады ўзрост, Аксане ўсяго 25, а Олегу 27, і 2 дзяцей, яны ўсё паспяваюць самі, не звяртаючыся за дапамогай да бацькоў. Олег сам зрабіў рамонт у доме, узвёў плот, абсталяваў дзіцячую пляцоўку, зрабіў з дрэва і метала стол і лаўкі, мангал. Аксана ва ўзорным парадку трымае вялікі агарод з цяпліцай, а каля дому яе ўсё каляровае ад кветак. І акрамя ўсяго іншага, сям'я яшчэ і розную жывёлу вырошчвае. Жена у меня молодец, содержит большой огород, выращивает много всего, клубнику, огурцы, помидоры, у него все чистенько, все ухожено. Любит очень заниматься цветами, разных цветов, разных сортов насадит. Он у меня вообще молодец, все умеет, вот абсолютно все. И всему дом он сам сделал, построил, можно сказать. Ремонт полностью сам сделал. По хозяйству, по участку тоже все сам. И покосить, и попилить, и порубить, все сам, вообще полностью, ничего не скажу. Надо и детей посмотреть, когда я на работе, и кушать приготовить, если надо, понадобится. Ну, таких нет. У рэспубліканскім сямейным сельскагаспадарчым праекце «Уладар сяла» Адамовічам прапанавалі паўдзельнічаць на птушкафабрыцы, дзе іх ведаюць як добрую працавітую сям'ю і актывістаў БРСМ. Конкурс праходзіў у онлайн-фармаце, і відеоролик Адамовічаў стаў пераможцай. Оказывается, победили. Было, конечно, неожиданно. Ну, победили, рады. Хотим дальше еще участвовать, дальше победить. Зараз сям'я актыўна рыхтуецца прадставіць Брэшчыну на рэспубліканскім этапе «Уладара сяла», які пройдзе 10-11 ліпеня ў аграгарадку Александрыя Шклоўскага района. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».